пажары ў клімавіскім раёне выратавалі мужчыну. Каля 5 гадзін раніцы на спецлінію 101 поступиліла паведамленне пра ўзгаранне кватэры ў двухпавярховым ылым доме у вёсцы Тиманова. Падчас ліквідацыі пажару выратавальнікі знайшлі 39 гатовага гаспадара. Яны вывялі яго на вуліцу і перадалі медыкам з дыягназам атручвання прадуктамі гарэння. Пацярпелава шпіыяалізавалі спецыялісты мяркуюць, што ўзгаранне магло адбыцца з-за няасцярожнасці пры курэнні.